цікавы, насычаны год. І гэта былі розныя мерапрыемствы, гэта былі розныя добрыя справы. Мы дапамагалі беспрытульным людзям, беспрытульным жывёлам. Мы рэгулярна наведвалі нашых падапечных у псіханеўралагічным дыспансеры. Мы зладзілі некалькі вольных кірмашоў. Я ўжо не кажу пра тыя мерапрыемствы, якія адбываюцца ў межах кожнага курсу і кожнага клубу. І ўсё гэта дзеля таго, каб паляпшалася якасць жыцця сталых людзей, нашых студэнтаў. Каб у вас заўсёды у жыцці былі нагоды да святаў, нагоды для радасцяў і нагоды для прыгожага. З Новым годам, з Раством. Хай усё ў вас будзе добра і шчасліва. Будзьце здаровенькія. Дзякуй. Мне вельмі падабаецца. Ну, мне хопіць на 5, на 5 курсаў хожу. Вот. Мне вельмі прыемна тут калектыў. Наша занятасць, новыя знанні, новыя общэнні, яны очень пазітыўныя для нашай далейшай жыцці. Я хожу ўжо 4-ы год і не сабіраюся заканчваць, это добрае дзела. А в этом семестре вообще все замечательно, потому что я выбрала для себя те секции и те клубы, которые мне очень нравятся. Всем желаю положительных эмоций, крепкого здоровья и только добрых новостей. Чтобы вы были счастливы, здоровы, любимы и красивы. Привітанне! Привітанне! Дзякуй!